Ото ўжо падсохла трава у нас на сенажаці, і самы час зрабіць ляльку траўніцу ці ёльніцу. Возьмем такі кружочак ёй на андарак, на спаднічку, трошкі скруцім травы, некалькі яшчэ каснічкоў каляровых, нітачкі, тасьмы і будзем рабіць ляльку. Гэтая лялька не проста так, гэта абярэг. А сёння б якія-небудзь інтэр'ерныя дызайнеры сказалі, што гэта араматычнае сашэ для інтэр'ера. Таму выбірайце, што вам больш падабаецца, і будзем рабіць. Вось на круглы кавалачак тканіны мы проста пакладзём сваю траву і вось так збяром. Калі вы хочаце карыстацца голачкаю, нітачкаю, можна прайсці па краю і сабраць як торбачку, а мы потым проста звяжам. Зараз нам патрэбен кавалачак белы такі і таксама трошкі травы, каб зрабіць ляльчыну галаву. Для галавы скручваем вельмі туга гэта ўсё. Кладзём на сярэдзінку, складаем па дыяганалі, вось прыкладна так атрымліваецца, і зацягваем вось так. Трэба мне больш травы пакласці, каб галава ў лялькі была не пустая. Вельмі важна, каб туга набітая была галава, бо калі галава пустая, то туды лезуць дрэнныя думкі, а нашаму абярэгу такое не патрэбна. Таму вось так шчыльна-шчыльненька, шчыльнюсенька замотваем траву. О, такая будзе галава ў нашай лялечкі, моцная, і нітачкаю зафіксуем гэтую справу. У нашай лялечкі ёсць галава, а вось гэтыя крыльцы зараз стануць ручкамі. Будзем рабіць вось так. Куточак закладаем, два гэтых загортваем, папалам склалі, і вось яна ручка, засталося толькі зафіксаваць нітачкаю. Зараз мы гэта і зробім. Вось далоньку цягне да вас лялюнька нашая, і завяжам на вузельчык, каб ручка была такая моцная, каб трывалася. Так, такім самым чынам зробім другую ручку. Галоўнае адмераць, каб яны былі роўныя даўжыні. Вось яна, наша лялечка з ручкамі, вось яе спаднічка. Зараз аб'яднаем гэтыя рэчы. Шчыльнютка зматаем нашую траву. На сярэдзінку пакладзём. Лялечку сюды уставім. І зараз усе гэтыя краёчкі падымем роўненька уверх. Уверх ручкі дастаём. Вось так. І пераматаем тут нітачкаю папалам. Зусім без голкі сёння зрабілі мы гэтую лялечку, бо лічылася, што вострыя прадметы могуць нашкодзіць аўры такой тонкаму целу нібы абярэга нашага. А калі мы робім лялечку як абярэг, то па магчымасці як мага менш карысталіся вострымі некімі прадметамі. Ну, сёння мы, конечно, больш робім лялькі як сувеніры, як такія забаўкі, але калі нечым можна скарыстацца з даўніх традыцый, то чаму не? Вось прыкладна так у нас атрымалася зараз. І цяпер нам трэба нашай лялечцы павязаць хустачку. Ось такі кавалачак у мяне ёсць прыгажэнны. Зараз мы ёй павяжам. Нешта некае. Такім чынам. Ось сюды. Яшчэ, можа, трэба нейкі сарафанчык ёй. Пачакайце. От зараз мы ёй нешта прыдумаем прыгожае, каб была наша лялечка. Зараз у яе будзе некая такая кофтачка. А хустачку зробім чырвоную. Зараз так. Дзе ў нас што якое чырвонае? Ёсць чырвонае заўсёды абярэг, пад здаровейка. Колер жыцця, колер крыві, такі жыццядайны. От так. От так наша лялька будзе выглядаць. Потым ёй нават можна і пад ручкі так падвязаць, як бабуля некалі завязвала у вёсцы, вялікай хусткаю канаплянкаю мяне гэтако увязвалі. О, як я не любіла гэтыя хусткі канаплянкі, каб хто ведаў адно. Але лялечка наша не супраць. Вось адзін вузельчык і другі вузельчык завяжу. Вось і гатова будзе лялечка. Можам яшчэ ёй паясок завязаць. Хочацца нешта, яна просіць. Зараз будзе ёй паясок. Ось такі паясок. Ну і, напэўна ж, цікава, ці будуць у лялькі вочкі, вусны, носікі, вушкі. А мы з лялькаю скажам не. Бо калі рабілі абярэгі для дому,
Лялечка ж вельмі блізка ў сям'і жыла з усімі. Усе таямніцы і сакрэты ведала. То, каб яна не глядзела лішняга, не бачыла, не расказвала лішняга і не чула кепскага. Яе рабілі абярэгавую лялечку без вочак, без вуснаў і без вушкаў. Вось яна у нас ужо гатовая. Такая лялечка зёльніца, лялечка траўніца. Ой, вадаруе летняй травою, можна пакласці каля вось падушкі перад сном дзіцятку, яна будзе якія-небудзь казачкі лясныя шаптаць і пах траваў заспакойваць, каб дзіцятка добра спала. Можаце зрабіць і сабе такую лялечку.